Енот паласкун. Ну, выглядае ён вельмі сімпатычна. Вельмі сімпатычна, але на самой справе гэта вельмі жорсткі драпежнік. Каб стаць сапраўды інвазіўным від птушак павінен не проста прыляцець. І, мабыць, самым такім паспяховым інвазіўным відам можна назваць гэта бычка-кругляка. Добрый дзень, шановныя слухачы. Працягваем нашыя размовы пра грамадзянскую навуку і пра змены, якія адбываюцца на планеце з кліматам і пра тое, як да іх адаптавацца. Сёння мы хочам паразмаўляць пра жывёл, але не пра простых жывёл, а не звычайных, якія прыехалі да нас з іншых кантынентаў і ўжо паспелі змяніць мясцовыя экасістэмы. Чаму адныя іншаземныя віды становяцца сапраўднай праблемай, а іншыя не? Пра ўсё гэта патлумачыць нам эксперт, старшыня праўлення фонду «Неруш Натура» Владимир Зуев. Добрый день, Владимир. Добрый день. Владимир, скажите спачатку, што такое інвазійны від? Мы размаўлялі пра гэта ў дачыненні да раслін, але выглядае, што з жывёламі таксама можа быць падобна. Так, інвазіўны від – это сапраўды від жывога арганізму, або гэта расліна, або жывёла, які перанесены чалавекам за межы свайго традыцыйнага арэалу, і вось за гэтымі межамі на новай тэрыторыі ён добра прыжываецца, размнажаецца, і самае галоўнае, ён пачынае шкодзіць мясцовым экасістэмам. А вы кажаце перанесены чалавекам, то бок вось гэта інвазійныя віды з іншых арэалаў, яны аказваюцца ў новых толькі выключна дзякуючы дзейнасці чалавеку, ці самі таксама могуць? У большасці чалавека, таму што ён пераносіць, напрыклад, пачынае разводзіць нейкіх жывёл на пушных фермах, або перавозіць як хатніх жывёл разам з нейкімі грузамі на караблях праз акіяны, праз мары. Ну і можа быць нават наўмысны выпуск у прыроду з мэтай нешта там быццам бы палепшыць. Так што чалавек на першым месцы, а ўжо распаўсюджванне у выніку, напрыклад, кліматычных зменаў або зменаў тыпаў экасістэмаў, гэта ўжо другасны працэс. То бок, ну вось такі прыклад, як з амерыканскай норкай, так? Альбо той же самай амерыканскай вывёркай. Амерыканская норка якраз трапіла ў Еўропу дзякуючы пушным фермам, але выпадкова дзесьці яна выбягала ў дзікую прыроду, і аказалася, што яна добра прыжываецца ў нашых еўрапейскіх прыродных зонах. Яна мае шырокую харчовую базу, чым наша родная еўрапейская норка. І яна пачала сапраўды знішчаць, па-першае, харчовую базу нашай роднай норкі. Яна пачала паляваць на амфібіі, на рэптыліі, яна разбурае калоніі птушак. І зараз ужо гэта больш за 90% папуляцыі навогуле вось гэтага роду норка на еўрапейскім кантыненце. І наша еўрапейская норка, яна ўжо, мабыць, ужо можна ёй лічыць знікаючым відам. Ну, але чаму гэта праблема? Ці гэта не праблема? Гэта вялікая праблема, таму што, як я ўжо гаварыў трошкі раней, амерыканская норка мае больш шырокую такую харчовую базу, чым еўрапейская, і яна палюе на ўсё. На ўсё, што менш за яе. То есть птушкі, амфібіі, рэптылі, яна знішчае поўнасцю кармавую базу нашай норкі і, ну, і парушае папуляцыю вось гэтых сваіх ахвяраў. І гэта вельмі вялікая праблема для экасістэмаў. А што тады, ну, ці гэта адзіны толькі від такі? Не, па-першае, можна таксама ўзгадаць блізкародны, вельмі, ну, не блізкародныя, а вельмі падобны і часам успрымаючы пазітыўную жывёлу, гэта той жа енот паласкун. Ну, выглядае ён вельмі сімпатычна. Вельмі сімпатычна, але на самой справе гэта вельмі жорсткі драпежнік, які таксама можа знішчаць кладкі тых жа самых птушак. Ён можа станавіцца нават такой жывёлай, якая з'яўляецца, ну, можна назваць чысцільшчыкам гарадоў, таму што лёгка пераварочвае кантэйнеры са смеццем, шукае харчовыя адходы, ну і гэта тым самым стварае яшчэ дадатковую антысанітарыю. Ну і плюс да таго, што і шмат якія жывёлы, і тая ж норка, і той жа самы енот, яны могуць быць пераносчыкамі вельмі вялікай колькасці розных хваробаў інфекцыйных, выкліканых і вірусамі, і бактэрыямі. Так што гэтай мілую істоту енота паласкуна трэба абмяжоўваць у распаўсюджванні. Ну, але ёсць прыклад енотападобнай сабакі, які
які ўжо лічыцца сваім, то бок ён не такі праблемны. Ён праблемны, таму што ён мае ўжо больш доўгую гісторыю распаўсюджвання. Калісьці енотападобную сабаку у рэспубліках Савецкага Саюза, еўрапейскіх рэспубліках Савецкага Саюза, яе выпускалі як патэнцыйную пушную фауну. Але аказалася, што мех з яе не вельмі якасны, гэта трэба арганізоўваць паляванне ў пэўныя зімовыя сезоны, але шкода, якая наносіць енотападобны сабака для лясных экасістэм, яна значна большая, чым эканамічнага эфекту ад таго палявання на пушную фауну. І акрамя таго, енотападобны сабака таксама пераносчык бешанства і можа выклікаць цэлыя ўспышкі эпідэміі гэтай хваробы. Добра, Владимир, вы сказалі пра норку, што 80% ўжо в Европе гэта амерыканская. Можа, нават і больш. І кажаце, што яны праблемныя, але што з імі можна зрабіць? Чалавек, ці ў стане ён цяпер абмежаваць распаўсюд гэтых відаў інвазійных? Мабыць, ужо не. Гэта толькі ўжо, мабыць, праз нейкія генетычнае ўмяшальніцтва ў гэтую папуляцыю, таму што традыцыйныя спосабы, напрыклад, адлоў або адстрэл, яны ўжо проста не паспяваюць да заростам гэтай папуляцыі. Так што тут ужо трэба змірыцца і назіраць, што адбываецца ў нашых экасістэмах. І, дарэчы, ёсць некая адаптацыя экасістэмы? Можа, прырода сама адрэгулюе? Вельмі цяжка сказаць, таму што экасістэма – гэта дастаткова складаная структура, і кожны від ён вядзе па-свойму. Ён мае, па-першае, сваю жыццёвую стратэгію, і калі іх жыццёвая стратэгія, напрыклад, тых жа самых лясных птушак, яна сутыкаецца з агрэсіяй з боку амерыканскай норкі, якая знішчае папуляцыю і проста не дае аднаўляцца на пэўнай тэрыторыі, то што тут гаварыць пра ўстойлівасць экасістэмы? Яна проста змяншаецца. Дарэчы, вось вы згадалі птушак, то, здаецца, птушак менш такіх інвазійных, чым такіх звяроў. У адносінах птушак, можна сказаць, сапраўды так, іх менш інвазіўных, таму што птушкі добра лятаюць, і многія віды ўжо натуральна рассяляюцца без дапамогі чалавека, і каб стаць сапраўды інвазіўны від птушак павінен не проста прыляцець, а стварыць шматлікую папуляцыю, якая пачне выцясняць мясцовых птушак. Такіх прыкладаў пакуль што няшмат. Мабыць, на еўрапейскім нашым кантыненце яскравымі прыкладамі з'яўляецца канадская казарка, якая стварае такія вельмі вялікія папуляцыі, напрыклад, на гарадскіх вадаёмах. Яна проста-напроста канкуруе з мясцовымі вадаплаўнымі птушкамі, выцясняе іх, не дае ім гнездавацца, і улічваючы вялікую колькасць папуляцыі, сваім памётам нават забруджваць гарадскія вадаёмы, выклікаючы вельмі моцную эўтрафікацыю. А другі прыклад – гэта егіпецкая гус, якая, правда, пакуль што гэта вельмі лакальны від, але ўжо адзначаны быў як у Беларусі, так і на польскіх вадаёмах, які таксама проста канкуруе з мясцовымі відамі і перыяд гнездавання паводзіць сабе агрэсіўна, і на вялікай тэрыторыі ён проста не дае гнездавацца іншым больш дробным птушкам. І ў шмат якіх гарадах Еўропы праблемай становіцца кольчаты папугай Александрэтта, напрыклад, той жа самай Гішпаніі, у Італіі. А ён якім чынам папаў? Пераляцеў? Ён пераляцеў з Афрыкі, і ён ужо канкуруе, напрыклад, ён гняздзіцца ў дуплах дрэваў, і, зразумела, канкуруе з мясцовымі птушкамі. І плюс ён ужо на паўднёвых тэрыторыях, ён актыўна размнажаецца, ён проста-напроста выцясняе іншых птушак, і плюс гэта знешне быццам бы прыгожая птушка, як шмат якія каляровыя папугаі, але яна непрыемная з пункту гледжання гуку, таму што выдае вельмі моцныя, непрыемныя такія рэзкія гукі, якія не ўспрымаюцца чалавекам станоўча. Так што колькасць такіх птушак пачынае ўзрастаць, асабліва з пацяпленнем клімату, і калі ствараецца магчымасць для размнажэння гэтых птушак на нашай тэрыторыі. А ў вадзе з рыбамі таксама падобнае адбываецца ці не? У адрозненні ад млекакормячых найбольшую пагрозу ствараюць рыбы, якія перанесены чалавекам і якія пачынаюць асвойваць вадаёмы нават з улікам зімовага сезону. Это азначае, што прышлыя рыбы, вось гэтыя інвазіўныя віды рыб, яны здольны пераносіць замярзанне вадаёмаў пэўны час і пасля актыўна размнажацца.
І шмат якія віды рыбаў, як у Беларусі, так і ў Польшчы, яны уключаны ўжо нацыянальныя або еўрапейскія спісы чужародных відаў, якія могуць негатыўна ўплываць на мясцовыя экасістэмы, і, мабыць, самым такім паспяховым інвазіўным відам можна назваць гэта бычка-кругляка, які прыйшоў да нас з Чорнага мора. Па-першае, праз баласныя воды суднаў, якія шлі па трансеўрапейскіх рачных шляхах з Чорнага мора да Балтыйскага мора або да Паўночнага мора. І ён вельмі хутка размнажаецца. І праблема яго ў тым, што гэта так званы поліфаг. Ён харчуецца як малькамі рыб, так ён вельмі хутка пажырае ікру рыб і тых жа самых жаб. І тым самым таксама вынішчае водныя экасістэмы. Ну, акрамя гэтага бычка-кругляка ёсць яшчэ таксама чарнаморскі, гэта бычок-пясочнік, бычок-цуцык, дробныя... Але в сэнсе яны могуць жыць у такіх прэсных рэках? Так, яны, аказваецца, вельмі лёгка адаптаваліся да прэснаводных тэрыторый, да прэснаводных аб'ектаў. І, па-першае, калі бычок-кругляк, ён яшчэ больш-менш такі вялікі, яго нават рыбакі на некаторых азёрах вылоўліваюць, правда, ён не ўяўляе ніякой такой спажывецкай каштоўнасці. В сэнсе, што не смачная рыба? Ну, ён можа і смачны, але ён вельмі цяжкі ў прыгатаванні, бо мае вельмі тоўстую лусту, яго трэба чысціць. Яго, можна так сказаць, нават у прыродных экасістэмах гэтага бычка-кругляка шмат якія птушкі проста не ядуць, таму што ён незручны для паядання. А вось гэтыя іншыя бычкі, яны дробныя, і іх, па-першае, вельмі цяжка нават адлоўліваць праз сеткі, гэта трэба дробныя чыстыя сеткі выкарыстоўваць. Ну і яны не ўбудаваліся, вось як я говорю, у нашыя экасістэмы, яны не ўбудаваліся ў харчовыя ланцугі, і мала хто імі харчуецца. Ну гэта пакуль, можа з часам зменіцца. Можа, калі з'явяцца новыя птушкі, якія прыляцяць з нейкіх паўднёвых прыродных зон, і заўважыць іх як некую сваю харчовую базу. Так што і, ну, ось калі бычкі гэта чарнаморскія, яны сапраўды новыя віды, да інвазіўных відаў адносяцца таксама рыбы, якія мы з часам успрымаем як прамысловыя, але яны з'яўляюцца спажывецкай такой як бы прадукцыі толькі калі вырошчваюцца ў рыбгасах, то есть у абмежаваных тэрыторыях. Напрыклад, усім вядомы нам там таўсталобік або белы амур або срэбны карась. На самой справе гэта інвазіўныя віды, і калі яны з сажалак рыбгасаў трапляюць у прыродныя вадаёмы, яны пачынаюць негатыўна ўплываць на іхтыофауну нашу родную. Напрыклад, той жа срэбны карась, ён зараз ужо актыўна паўсюдна сустракаецца ў вадаёмах, ён выцясняе нашага аўтэнтычнага залацістага карася. І зараз папуляцыя залацістага карася, яна пад пагрозай. А той жа самы белы амур і таўсталобік, быццам бы яны з'яўляюцца раслінаеднымі, але калі павялічваецца іх колькасць, яны ў прыродных вадаёмах, калі выпадкова туды трапляюць, яны сапраўды знішчаюць як якія-небудзь авечкі або іншыя там капытныя на лузе, яны знішчаюць водную расліннасць і тым самым змяншаюць кармавую базу нашых родных рыб, і папуляцыя іх таксама рэзка змяншаецца. Так што з распаўсюджваннем вось гэтых рыб таксама трэба вельмі асцярожна, і зараз, напрыклад, у шмат якіх краінах і рэгіёнах, той жа самай Польшчы, рыбакам дазваляецца без абмежаванняў вылоўліваць гэтыя інвазіўныя віды для таго, каб хаця б такім штучным вобразам рэгуляваць іх папуляцыю. Ці гэта, вы кажаце, што з некаторымі відамі гэта ўжо запозна, чалавек уже не ў стане гэта паўстрымаць, то... Эканамічны эфект ад такіх дзеянняў, ён будзе дастаткова малы, таму што трэба вялікія сродкі ўжо ўкладваць для таго, каб адрэгуляваць гэтыя папуляцыі гэтых інвазіўных відаў. Ну і вось, дарэчы, пра гэта я хацеў запытацца. Я памятаю, як мы размаўлялі пра расліны, то вы казалі, што там затраты альбо страты, якія
з гэтым звязаныя, гэта ўжо сягаюць там мільёнаў мільярдаў долараў, то вось ці тут падобна, ці просто Аналагічна, ну, уявіце, што любы той жа прыродны вадаём, ён можа аказваць экасістэмныя паслугі, ён можа ствараць якасць экасістэмаў, ён можа даваць пэўную прадукцыю. І уявіце, калі некалькі асобін таго ж бычка трапіць да рыбагадоўчага сажалкі, якая павінна прыносіць рыбгасу нейкі эканамічны эфект. І калі той жа бычок будзе знішчаць ікру, моладзь гэтых рыб, ну, выніка эканамічнага не будзе. Вось як такі хаця бы маленькі прыклад. Ну, добра, Владимир, но мы з вами размаўляем пра грамадзянскую навуку, пра тое, што людзі звычайныя могуць далучацца да розных ініцыятываў, то вось тут, дарэчы, якая роля людзей? Калі мы гаворым пра тых жа самых рыб, то якраз рыбакі могуць вельмі вялікую ролю адыгрываць, таму што яны з'яўляюцца своеасаблівымі маніторамі стану вадаёму. І любы рыбак, які пастаянна сядзіць на беразе сажалкі або ракі, можа расказаць, якая традыцыйная рыба там лавілася. І калі назначаюць інвазіўныя віды, яны могуць паведамляць праз розныя дадаткі, той жа дадатак iNaturalist, што выявілі інвазіўны від, і гэта будзе вельмі добры сігнал для дзяржаўных структур прыроднай аховы па, ну, як бы распрацоўцы пэўнай праграмы рэгуляцыі гэтага інвазіўнага віду. Дарэчы, в Польшцы цяпер дзесьці там на поўначы збегла пума. То вось ці гэта прыклад, можна сказаць, што гэта інвазійны від? Пакуль адна пума, гэта яшчэ не страшна, а вось калі будзе две, гэта будзе самец і самка, і пачнуць размнажацца, і тут трэба будзе задумацца. Ну, я думаю, што гэта той від жывёл, які все-таки не будзе ствараць устойлівыя папуляцыі і на працягу гадоў не будзе ўмешвацца ў нашы экасістэмы. Ну, што ж, але, можа быць, все ж такі нейкія папярэджанні вы бы маглі сказаць, в сэнсе альбо папярэджанне, але бо на што звяртаць увагу людзям? Самае галоўнае папярэджанне для людзей – гэта вельмі уважліва адносіцца да патэнцыйнага выпуску жывёл у навакольнае прыроднае асяроддзе. І тут можна было бы даць прыклад чырвонавухай чарапахі, якая доўгі час лічылася акварыумнай жывёлай, і да цяперашняга часу і людзі вырошчваюць, трымаюць у акварыумах, назіраюць за гэтым драпежнай, дарэчы, істотай. Але калі хатняя жывёла надакучыла, куды яе звычайна выкідваюць? У прыроднае асяроддзе, а можа выжыве. І вось так чырвонавухія чарапахі зараз ужо акупавалі шмат якія вадаёмы той жа самай Польшчы і Беларусі. І звычайна гэта трапічная жывёла, якая павінна, ну, як бы цярпець ад холаду і нават гінуць ад нізкіх тэмператур. А яна ў сувязі з памягчэннем зімаў, з зменшэннем марозных сезонаў яна пачала перазімоўваць. Мала таго перазімоўваць, але і размнажацца. У Брэсце ўжо некалькі гадоў назад былі адзначаны кладкі чырвонавухай чарапахі і вывадкі маладыя, а ў польскіх вадаёмах яны ўжо дастаткова даўно пачалі размнажацца, і гэта вялікая праблема, таму што гэта драпежная чарапаха, яна таксама знішчае малькоў рыбаў, яна знішчае тых жа самых жабаў. Ну, пра птушак я дакладна не ведаў, але быццам бы гаворыць, што нават можа паляваць на плаваючых птушанят. І гэта вялікая праблема, якая узнікла дзякуючы чалавеку. Так што вельмі уважліва трэба адносіцца да выпуску жывёл у навакольнае асяроддзе. І трэба і другая рэкамендацыя гэта, калі вы заўважылі або інвазіўную расліну, якая расце на пэўнай тэрыторыі, або інвазіўную жывёлу, пра якую шмат якія расказваюць дзяржаўныя прыродаахоўныя структуры, трэба паведамляць або праз пэўныя тэлефоны гарадскіх адміністрацый, або нават зафіксаваць праз той жа дадатак iNaturalist. І я думаю, што спецыялісты своечасова адсочаць з'яўленне новага віду на той ці іншай тэрыторыі. Сёння мы даведаліся, што нават вельмі мілыя, на першы погляд, жывёлы могуць стаць сур'ёзнай праблемай для экасістэмы і для прыроды ў нашым рэгіёне, калі яны апынаюцца па-за межамі свайго арэалу, свайго натуральнага асяроддзя. Так што, вось, як кажа эксперт, звяртайце ўвагу на тое, калі вы бачыце нешта ненатуральна, нейкі нетыповы від, інфармуйце пра гэта. Ну і самае важнае, што калі ў вас ёсць дома нейкія
экзатычныя жывёлы, то проста не варта іх выпускаць так бездумана ў нашу прыроду.